Студенты Беларускай дзяржаўнай сельгасакадэміі сталі прызёрамі чэмпіянату па сумо сярод моладзі. Упершыню спаборніцтва адбываліся ў Беларусі, а горадам, які прыняў спартсменаў з 15 краін, абралі Магілёў. З прызёрамі чэмпіянату сустрэлася наша здымачная група. За прызавыя месцы спрачаліся каля 300 спартсменаў. Канкурэнцыя сур'ёзная, кажуць студэнты, тым больш, што да чэмпіянату рыхтаваліся за месяц. У нас спецыялізацыя дзюдо і самба. Мы рашылі паўчаствуваць, у нас получилось, я считаю. У выніку у спартсменаў з горак адно срэбра і дзве бронзы. Если занимаешься дзюдо и ехать на сумо, как бы тоже в шоке просто были. Тренировки были более тяжелыми, как бы более техники, более толкания. Вытолкнуть из круга, вот это у нас было ново. Потому что здесь мы отрабатываем броски, а там нужно было со всей силы вытолкнуть человека. Ну я хотел по Европе бороться. И поехал, и повезло там. Боролся с украинцами, там, с хорошими пацанами боролся. Ну, третьим стал. Первую спадку чуть-чуть поборолся, потом адаптировался, потом наборолся хорошо, как всегда. Студенты Беларускай сельгасакадэміі умело спалучаюць спорт з вучобай па спецыяльнасці. Уладзімір Сутоцкі, студэнт 4-го курса факультэта біятэхналогіі і аквакультуры, прадставіў акадэмію ў Казані на чэмпіянаце Еўропы па самба. У барацьбе за трэцяе месца спартсмен з Балгары быў мацнейшым, але горадскі самбіст лічыць свой першы чэмпіянат паспяховым. Это мое первое такое соревнование, серьезно волновался. Все поддерживали. Будучи агрономы, зоотехники, механизаторы с поспехом принимают удел у престижных спаборництвах европейского узроўню и доказывают, спорт карьеры не перешкаджая. Алина Соловьева, Миколай Соболев, Новин регион.